Мінська. А малады, русавалосы капітан ужо нецярпліва паглядваў на гадзіннік. Дастаў з-пад сядзення свае рэчы, апрануў шинель, фуражку. Ён ужо даўно сядзеў як на іголках. Нешта ў ім ажывала, адтайвала, неяк непрыкметна. А мо нават занадта хутка. Ён пачынаў рабіцца другім чалавекам. Не бравым капітанам, камандзірам мотастралковай роты, а звычайным пашкам, учарашнім вясковым хлопцам. І вось ён ужо едзе ў отпуск да сваіх у вёску Мінска. Сёння, калі пашанцуе, ён убачыць іх дома, усіх. Так не цярпелася, мо толькі цяпер на гэтай зямлі ён адчуў, як чагосьці не хапала яму там, далёка ад дому. Не хапала гэтых людзей, што, здавалася, не раз і не два іх бачыў. Нібы гэта забытыя праз доўгую адлучку яго сваякі. Не хапала гэтай мяккай, распіўнай гаворкі, на якой гаварыла яго маці. Спявала ім песні над калыскай. Гаворкі, якая, як чароўная музыка, лашчыла вуха. Навявала салодкія ўспаміны, агучала ў сэрцы забытае. Здавалася, што нават паветра было нейкае іншае, не такое, якім ён дыхаў усе апошнія гады. Стоячы ў тамбуры, капітан з цікаўнасцю глядзеў у шыбы дзвярэй. Бачыў высозныя дамы, дымныя коміны заводаў, яшчэ вышэйшыя за дамы. Ледзь бачна ў тумане мачту тэлевышкі. Пазнаваў і не пазнаваў горад. І сэрца яго паскарала свой рытм. Вось гэты перакідны мост цераз знаёмую вуліцу. А вунь і той інтэрнат, у якім пражыў амаль што 1,5 года і які стаў як родны дом. Здаецца, выскачыў бы і пабег бы туды, вось цяпер.